Ну што, вітаю всех, я Эш. Сёння мы будзем проста дабіваць гэту гульню да апошняга. Я паглядзела, там насамрэч не так много залішылась, так што вось так вось. Вітаю Алексеевич справы ідуць. Вітаю Зорка. Ты Эш, я Эш, так. Ну, можна яшчэ Беляш. Тая з Overwatch. Не толькі з Overwatch. Я много где. Вітаю, Патата. Так, ладно, что... Так, у нас глава 9. Я тут уже, до речі, 10 годин нагуляла. З половой. Будем зараз глядеть, что тут у нас здарилось на вокзале. Вось. Бобі адпачывае. Зацюкалі яго. Так, мы сюды на цягніку пригнали зараз. Зараз будем глядзець на масштаб катастрофы. Новая музыка. Сюда далей або налево. Давайте налево спочатку. Секретные загады.
Отдел экспериментальной науки. Упс. У вогнішча не ходить, будем бегать. Вітаю, Льоха. Так, ну ось на мене тут чекають. Мені подається, мені направо у бар треба. Куди ще тут можна? Так, ось тут хтось зліва. Вершик, так, быў. Толькі мне падаецца, яго не зрабілі з яго кліп. Эш? Гэта песня пра мяне. Ну, прабачце, мы будзем слухаць зараз 4 хвіліны. Паглядзі, то бок кліпанулі толькі адзін вершик з 3. Верш ужо ёсць, цяпер будзе песня. Прям нават не ведаю, як на такое. Ну тут павінен быць зараз вакал. Гэта ж Вераніка напісала, яна ж певіца. Зорка, я не магу стрымаць твой творчы парыў, так што калі у цябе гэтая хваля, яна ідзе, то хто я такая, чтобы тебе спынивать? Ладно, вокала нема. Кліпанули, що потрібно? А, добре, добре. О, там гэты проблемный. Лекар.
Про схудневую залу. У шахты, что ли? Не, автоматы. Ну, я спадзяюсь, што з дзяўчынкай усё добра. І гэта тут да лекарні выхад. Дед? Няма деда. Не, Эскалібур. Я спадзяюсь, ён выжыў. Гэта ён зрабіў той выбух? На пачатку гульні. Ну, ён, дарэчы, падобны на босса Resident Evil. З гэтай рукой.
развлекается там со своими разборками, у меня тут босс-баттл. А где Вероника? Так, ну гэтага тарана мы хоць знішчылі. Так, бяры высюрку яго, вось гэта. Нет? Ладно. Ладно, что у вас там? Ой, боже, хна. Вы зараз ободва пойдзеце просто кудысьці у гэты куток. Я нават не бачу, хто каго першы абразіў. Ну, зараз замість мяне знайшов, хто знайшов. Давайте зараз гульня у мяне ідзе. Перасунуць прадмет. Пачакайце, навошта? Я не могу адліпнуць ад яе. Да не боком вы идите, боже хна. Давайте жить, сябраваць разом. А, все ж таки мы яго руку возьмем. Раз, пачакайце. Потому что я ведаю, я зараз націсну і зноў катсцэна пачнецца. Зорка, коли хочешь, я могу модерку тебе дать. Просто тут... Я на нічого не вирішусь, мені подається. Так. Слухай, Зорка, ты віп, тебе не треба нічого робити. Ти... такой сядзіш, просто курыш бамбук. А Лёха модер, ён тут павінен кантраляваць, назіраць за парадкам. То бок гэта праца, ён абслуга, разумееш? Таму я лічу, што тебе не трэба модера даваць. Всё. Домовились. Та ні, не треба усім. Так, що тут за катсцена пішла? А сам собі можеш дати бан? Не проверяй, мне просто цікаво.
З донором жить з гонором. Операція в процесі. Все, чекаємо. Режим чекання. Воу. О, то бок я на трансформацію звичайною руку. Вау. О, то бок яны студэнтамі былі разам. В одном покое. Ось так яны познайомились. Пойдем это все спыняць. А мне падаецца, у меня атрымаецца 10-13 гадзін у гэтай гульне. Вітаю, патата. Я начнуўся, ачуся.
О, Вероніка жива. Я знищила? Ти не блитиш нічого? Привет, заманная дошка задач. Вось тут цяпер лепшы Айранвуд, ці матрыярх. Ну, Айранвуд відавочна, але матрыярх, скажем так, калі б у яе былі іншыя ўводныя, она была б тут з імі, но тое, што яна, як казаць, пайшла на перамовы з карпарацыяй адразу, вось. І яе тут няма, то бок яна збегла. Яна агент. Ну, гульня нам напрамкі яшчэ не сказала гэтага, але... Ну, гучыць магчыма. Мне ўсё яшчэ цікава, хто такі Эл, якой за намі назіраў. Мабыць, лекар. Эл гэта зашытка смерці. Так, ён самы. Або Элевен з дзіўных спраў, так? Галоўны герой памер, я хутчэй усяго, таму што гэтая рука яго заражае чымсьці. У меня ёсць тэорыя наконт канцоўкі гэтай гульні. Распрацоўшчыкі ж гаварылі, што натхняліся інсайт. Калі хтосьці праходзіў інсайт, вось, магчыма, наш галоўны герой напрыканцы ператварыцца ў нешта, так сказаць, нечалавечае. Вось так.
припясить. Добре. Ще раз ім'я по хутору. Нельга. О, ми знайшли всі музичні треки. Ладно. Повторить. Ну что, пошли? Йоу-йоу, рэпер Тишо? Не, рэпер гэта зорка наша невероятная. А йоу-йоу гэта персонаж. Сломать фургон. Мы все помрем. О, лайная Вероника. Я спадзяюсь, што гэта гульня не будзе тады у класічным стылі кіберпанку, потому что я не хочу, каб Вероника померла. А, все, я на непозе. Фух. Ну все, мы тогда докладно все тут там поборем. У вежах гэтых.
Пюре. Поменять печень в любой час. Угу. Ну, это было відавочна, што зараз тут ім будзе сюрпрайз. Упс. Так, мне падаецца, тут павінна была быць кат-сцэна, дзе мы вылазім з гэтага. Але я нічога не скіпала. Ладно. Мгм. Так, я зразумела, толькі давайте спачатку тут аглядзімся. Дзённік эліты. М. Сумна вельмі, канешне. Наконт бракоўных. Ну так. Это психология масс.
Добре. Рух вниз, а справа что? Нічого. Вороги? Виглядає як арена. Я думала, там таємниця зліва. Ладно. Ладно. Витончене меню. Угу. До речі, про чоловіче м'ясо, вирощене у лабораторії. Где-то ж был в нейкай кнізе або у кіно. Ладно. Я ведаю дзе. Так, пытанне, а куды мне ісці?
Ладно, не, гэта спойлер будзе, не скажу якім. О, сюда. Угу. Не-не. Карацей, ёсць адзін научна-фантастычны твор, я так скажу, у якім будучыня, і касманаўт, гэта такая, як у космасе застаўся адзін, і яго, як казаць, ежа, ён, ну, гэта ў будучыні, у далёкай будучыні, ён навуковец і касманаўт, і ён, карацей, каб есці мяса, таму што яго там скончылась ежа. Так, ліфты заблакаваў. Ён вырашваў сваю ж клеткі, вось, цагліц сваіх, вось, і вырашваў сябе так ежу, то бок чалавечае мяса, толькі сваё ж, вось, ну, ўсё там у гэтак відавочна ў лабараторыі было гэта зроблена, але так. Упс. Я не буду гаварыць, што гэта за твор, таму што гэта спойлеры да яго. Не, ён жа там бульбу марсіянин. Гаворка пра чалавечае мяса. Але, дарэчы, яны вось у рэплейст тут зараз могуць гаварыць, што так гэта ў лабараторыі вырашана, а на самой справе яно ж можа быць з гэтых збракованых. На самой справе. Чаму ты не можаш сказаць, што за твор, ты будзеш нам яго чытаць? Я вам чытаць яго не буду, але у гэтым там творы там была там, як казаць, гэта цэлый сюжэтны, ну не паварот, но сюжэтная кропка, якую ты спачатку не ведаеш, то бок ты спачатку ты хвалюешся сапраўды, як ён выжыве, то бок там такой трылерны кампанент, вось. Ёсць, што ты, і гэта як спойлер, то бок калі ты ўжо ведаеш, што ай, усё нармальна будзе, ён вось такую сябе ежу знойдзе, гэта ўжо, ну, тебе не будзе страшна за героя, вось. Патата, калі цябе так вельмі цікава, я магу толькі цябе напісаць у асабістае. Вось. Але калі што, на мяне не гэта, не злавацца.
Шкода, што іх бомбы ворагу не шкодзяць. Можа, калісьці патраплю на гэты твор, не трэба. Добра. Вітаю, пан Прапан. Віншую цябе з стрыкам. Расцягваю спіну. Інтэрв'ю для рэдагавання. — 18 чэрвеня, афіцыйная дата запуска РІЧ. Перапішыце артыкул, каб абодва хлопцы выглядалі больш прафесійна. Аспіранты, яму патрэбны сімвалы. Дарэчы, навіны тут здымаюць. Там бліскучка нейкая. Ліст чорнай удавы. Угу. Ну, толькі пакуль цябе самой гэты спіс не занесуць. Донарства. Цябе саму? Прабачце. Ліст са сметніцы. Травень 72-го. Угару можна пайсці. Тут нічога.
Дзённік лекара. То бок Карпентер мага быць гэты камісар, якой за намі бегаў. Магчыма. Я думала, тут зноў яшчэ адзін генератор будзе. Та мне толькі зараз дайшло, што мне трэба рабіць. Прабачце.
Так, а куди? Направо, налево, направо, налево. Не бачила. Окей. Ух, нарешті. Ага, не хоча яна, такое выдатнае грамадства пабудавала за сценамі. Так, я не ведаю. Пачнем. Давайте адпачнем. Я яе магу зразумець, таму што калі вот ведаеш гэтая карпарацыя, магчыма, яна так з імі яна з імі перамовы намагалась весці, там же перадача яшчэ ж павінна была быць рэсурсаў. Вось. І калі яны гавораць, што мы тут зараз усіх просто разбамбім, ты такой, ну, мабыць, гэта яны просто пагражалі. Але яна... Карацей, я яе магу зразумець з аднаго боку, таму што ёй гавораць, мы ведаем, што вы там на чыгуначным вакзале, мы зараз або вас бамбім, або ты здаеш усіх. Яна такая, окей. Праглядзець апошнія пошукавыя запыты. Франческа Беніта Лоубер Поль.
Гэта яе гэта, мабыць, бэксторы патрыярха. То бок яна была бракоўнай, была ў гэтым кульце дэма, пра якой мы чыталі, якой яны там самазагубілись, вось. Яе гэта траўмавала, хаця у яе ёсць лідарскія якасці. Зацыклена на ідэі пачаць спачатку, пастаянна паўтарае, што проста хоча рабіць дабро. Ідэальная кандыдатка для аперацыі пастар. Можам зрабіць прапанову, ад якой яна не зможа адмовіцца. Разумела. Тады яна проста псіхічна хворая. Як мы бачылі, толькі што прачыталі, што у яе пасля таго дрэннага досведу у кульце штосьці зламалася, то бок. Яна проста хворая тады. Нарэшце атрымаў сэрца, нават не памятаю. І добра, што пайшоў на перапынак. Дарэчы, тут нікуды нельга заскочыць. Усё, ён не хоча. Окей. Што, пайшлі далей? Згодна, сёння ўсё скончыцца. Гульня. Ён не хоча перасоўваць. Так, ладно. Перезапустим. Что я бази собираю. Что покинуть? Нам ж сюда.
Іншых варыянтаў няма, патата, на жаль. Так, можна направо пойти. Налево тупик. До речі, Патата, ти ж проходив? Тут є добивання з цими великими ворогами? Тому що я поки бачила добивання тільки від звичайними чоловіками, а з такими великими ворогами, як візьмете робот, або там великий терміт. Ну, такий. Якого спочатку треба ось так підрезати. Короче, ось такий тип ворогів, як зараз. Есть ли вось гэты добиванне киношные для іх?
Таму што я тут усю гульню намагаюсь зрабіць, і штосьці ў мяне не атрымліваецца. А, так усё зароблена. Усё. Можно не хвалеваться. Так, тут наверх можно пойти. Я не ведаю чаму, но мне падаецца, што ў дэмке яно было, як мінімум адно. Або, мабыць, гэта катсцэна просто тая была спачатку гульні. Дякую. Так, ну, пойдем спочатку направо. Ну што, чацік, зараз будзем вершы зоркі глядзець або не? Зараз, ну пачакайце, я тут ужо кат-сцэну пачала. Аператор у крытычным стане.
Пробачте, у меня тут момент. Так, только без осудження, больше по трэш-рэпу. Добре. Так, я... О, дякую, Тодді. Якраз перед вершам ад зоркі... Не, гэта песня, пробачце. Поп'ем воды. Перед тым, як я прачнуся, абдымі меня во сне. Без цябе я задыхнуся, а с тобой зло абагне. Голас твой мне шэпча казку пра далёкі мірны свет, дзе сярод палёў і рэчак плача ад кахання бэз. Ува сне ты сярод кветак, у вачах тваіх святло. Крык душы маёй пачула, сэрца бэзам абрасло. Узімку ты меня сагрэла, паказала, што жыццё гэта як чаканне лета, дзе квітнее бэз вясной. Занавес. Все аплодисменты. Калі ласачка. Так. Уху. Нам трэба, не ведаю, паэтычныя стрымы ад зоркі. Або нават зорку з Spotify. О, калаб зорка і самота. Упс. Але дзе пень? У нас няма тут, на жаль. Або і не, але або можа і не, на жаль, можа і добра, што няма. Калі зорка калісьці напіша верш для Патата, я ўпэўнена, там будуць, магчыма будуць яны. Як мы даведаліся, гэта рука нас ужо загубіла. Потейто.
Ну что, апошний сервер. Давайте. Або генератор. Тримаюсь. Люди иррациональны. Маленький Уоррен. Яго маці была лекаркай. Чаму тут просто інструкцыі па аперацыі. То бок яго бацька быў тым, хто дапамагаў людзям, ну то бок МЧСнікам, магчыма. Калі выбухі здарылись, і зараз у яго прамянёвая хвароба. Толькі тут не ЧАЭС, тут выбух. Я нават не ведаю. Выбухи, карацей. Гэта Тэмпест? І Айронвуд. То бок не знайшлі цела.
Тут для Артура. Перамога? Не, на іх зараз паляваць будуць. І іх менш, чым астатніх. Але так, Ши знішчан, то бок у іх ёсць шансы перамагчы. Дзе Нікс, так. Поўны круг. Карацей, не ведаю чаму, у мяне ёсць пачуццё, што у Торы можна зрабіць другую частку. Вось. Але тады, калі ласка, агучка, або зусім новую гульню, ну, таксама з агучкай. Карацей, усё, што мне трэба ад наступнага праекта гэтай студіі, будзе гэта Replace 2 або штосьці новае, гэта агучка. Гэта ўсё, што мне трэба. Можна толькі на адной мове, на ангельскай, напрыклад, і ўсё. Калі няма грошай. Але калі будуць грошы... Ну, паглядзім зараз, як гэта Replaced прадасца. Таксама паглядзім на Game Awards і іншых прэміях. Мабыць, яна там займе нейкія месцы. Хаця, калі мікстейп будзе лічыцца інды, тады, на жаль, я ў мікстейп яшчэ не гуляла, але ўсе гэтыя 10/10, што я зараз чую, у інды катэгорыі хутчэй всяго яна пераможа. Хаця мікстейп гэта ад выдаўца ўсё ж. І тут таксама выдавец ёсць, Thunderful. Не ведаю. І Xbox часто. Без рыча яны без рук. Так, конечно, трэба працяг. Так, ну вось тут пытанне, за каго гуляць. Гуляць за Тэмпеста, або гуляць за рыча, якой выжыў. Вось. Тут пытанне. Мікстейп гэта фан, несур'ёзна, але вайбова. Ну, можна і пра гэтую гульню таксама сказаць, што не супер сур'ёзна, яны не пайшлі ў супер нейкую драматургію. Вось. Так, тут добры сюжэт, тут вайбова таксама ўсё. Што вельмі... Тэмы сур'ёзныя, моманты таксама сур'ёзныя, але не ведаю. Хтосьці гаворыць, што і так яна доўгая, але мне не тое, што не хапіла. Карацей, была б агучка, я больш адчувала эмоцыі саміх персанажаў. Тут ты іх як не ведаю. Карацей, мне патрэбна агучка вось. Што ДНА мікраскапічная, хто мікраскапічны? Replace маленечкая. Я чула наадварот, што доўгая. Але для кожнаму свае. Я толькі за маленькія гульні, насамрэч, вось. Ну, вось, глядзі, трэба больш. А тады ёсць момант таго, што калі бы яны больш рабілі, тады, магчыма, яны бы дзесьці бы кампрамісы бы былі, так? То бок дзесьці бы парэзалі б што-то. То бок, каб зрабіць на такім узроўні, яны бы зрабілі роўна так, як яны маглі, ім дазвалялася вось гэта і ўсё. Наконт сур'ёзнасці, я лічу, што не заўсёды гульня павінна быць сур'ёзнай, каб быць гульнёй года. Прыклады таму, напрыклад, Зельда або Астробот. Я лічу, што гэта добра. І Тэксту таксама. Я лічу, што не заўсёды гэта павінна быць вось гэтая міна. Я люблю гульні з мінай, не
поймите мяне неправільна. Вось. Але тое, што я чула пра мікстэйп, я яшчэ ў яе не гуляла, што тое, што яны хацелі зрабіць, яны зрабілі проста усе моманты, якія яны дадалі ў гульню, яны зрабілі на вельмі добрым узроўні, бок на 10 з 10. Так, там няма нейкай вялікай open-world, там няма сістэмы, баёўкі, вось гэта ўсё. Але тое, што там ёсць, яно прям супер-пупер было зроблена, наколькі я чытала рэв'ю. Тут у меня ёсць, як казаць, парады да баёўкі, у меня ёсць парады, таму што насамрэч тое, што анімацыі не кэнселяцца, тое, што ворагі могуць накладваць свае анімацыі друг на друга, атакі, і атакаваць, нават 3 ворага цябе могуць атакаваць, а ты можаш быць затраснутай у анімацыі, напрыклад, лячэння, і ўсё, і ты нічога не можаш зрабіць. Вось, ну, гэта такое сабе для мяне. Так, яны зрабілі гэты выбар, як, напрыклад, Rockstar зрабіла выбар з Red Dead Redemption 2, што яны проста зробяць супер-пупер дэталёвыя прапрацаваныя анімацыі, як герой проста ўсё будзе сапраўды цягнуцца рукой, брацца, але тады ты, як гулец, проста павінен глядзець на гэта ўсё і чакаць, пакуль ён даробіць гэтую анімацыю без нейкага імпута, без жывасці. Вось. Мне гэта падабаецца ў Red Dead Redemption, але ў Red Dead Redemption не патрабаваў... Карацей, Red Dead Redemption гэта не бітэмап. Вось, калі б гэта быў бітэмап, тады былі б праблемы. А так, ён не бітэмап, там можна... Ён такой вельмі медленны і экшен, дзе можна доўга сядзець за куткамі, за укрыццямі і карацей. І карацей, я ўжо ўсё страціла думку. Тое, што я бачу па гэтай гульне, гэта тое, што гэта цудоўны праект для першай гульні гэтай студыі. Ён захапіў многа гульцоў, гэта цудоўна, то бок 1 мільён вішлістаў, гэта штосьці. Вось, і ўсё было зроблена добра. То бок у маркетынгу, тое, што з Xbox'ам дамову падпісалі, гэта добра. Нават тое, што ў мяне няма Xbox і вось гэта ўсё. Насамрэч, для невядомай студыі з усходняй Еўропы, тады яны яшчэ былі ў Беларусі, гэта супер-пупер нешта цудоўнае, вось. Я спадзяюся, што яны возьмуць зараз весь гэты досвед і будуць толькі будаваць на ім. Спадзяюся, што не будзе ніякіх у іх перашкод у будучыні. Вось. Неяк так. Я буду тут до конца титру сидеть. Тын-тын-тын. Но тое, што ў гэтай гульні 100% зроблена на 10 з 10, то бок вось як я гаворыла, тое, што яны намагаліся зрабіць, яны зрабілі проста на самым вышэйшым узроўні. Гэта візуал, гэта саунд-дызайн і музыка сама. То бок усе гэтыя эфекты, тое, што на бэкграўндзе там хтосьці размаўляе, то бок я не пачула нават нейкіх відавочна стокавых аўдыё або неякасных аўдыё. Мне падаецца, у яе будзе апупенна гуляць яшчэ ў 4К на тэлекі на кансоль. Вось. Але я ў яе так не пагуляю, але я думаю, што гэта насамрэч найлепшае, як можна гэтую гульню ўспрымаць. Вось. Неяк так. І насамрэч яна вельмі такая утульная якраз для зімы,
нават не для зімы, а для снежня, калі ўсе гэтыя святы, выходныя, калі вось людзі проста у коўдру закутаныя і не выходзяць на вуліцу, таму што там холодна, завірухае вось гэтае вось усё. Так, хімпад. Вось. Так што я яе ўсім раю, як відавочна, як мінімум паспрабаваць. І мне насамрэч падаецца, што даўжыня ў яе плюс-мінус добрая. То бок не суперкароткая, што можна было сказаць, што ай, яна там на 3 гадзіны, і не занадта доўгая, што... Таму што калі б яна была б за 20 гадзін, большасць гульцоў бы стамілась з гэтымі хібамі, якія ў ёй ёсць. Мне падаецца, баёўка або паркур, якой насамрэч не супер. Што я яшчэ хацела сказаць, за вось гэтых анімацый супер прапрацаваных, але тое, што анімацыя, напрыклад, стрыбка пачынаецца на паўсекундачкі, нават на 0,02 мілісекунды раней, чым персанаж. Карацей, трэба націскаць кнопку стрыбка трошкі раней, чым ты на краю гэтай платформы. Вось, калі ты разбягаешся. І мне гэта трошачкі, але было адчувальна, і я пару раз памерла з-за гэтага. Але, магчыма, гэта з-за таго, што я зараз гуляю на Steam Deck, і у мяне не вельмі добры FPS, то бок тут насамрэч жа анімацыі залочаныя на FPS. Як мы даведаліся, калі гулялі ў дэмку, магчыма, з-за гэтага я адчуваю яшчэ больш вось гэтыя вось медленнасць гэтай анімацыі. Вось. Мне здаецца, у абнаўленні яны складанасць панізілі. Я не ведаю шчыра. Тут у меня пытанне не ў складанасці, у меня былі бы такія же пытанні, таму што нават бы на лёгкам яны бы ўсё роўна падыходзілі і ўтрох бы атакавалі. Гэта не праблема, або там калі цябе ты робіш контратаку, а ў цябе ў гэты момант гэты вялікі бугай проста бяжыць, і ты нічога не можаш зрабіць проста. Або калі напрыканцы пачалі вось гэтыя стралкі двойчы рабіць стрэлу, а ты двойчы не можаш націснуць шыт. Ты можаш толькі адзін раз адбіць іх. І калі ты адбіў, яно патрапіла не ў стралка, а ў іншага маба, стралок адразу іншы страляе, а ты ўжо не можаш другі раз нажаць R1. Так, R1. Так што вось так. Карацей, будзем закругляцца. Дзякуй вялікі, Зорка, за верш. Калі вы не ведаеце, Зорка таксама стрымерка. Вось, я зараз зраблю шатаут. О май гад. Карацей, шатаут, і мы пойдзем у рэйд. Магчыма, калі хтосьці там ёсць, стрыміць. Ну дык і так добра, што не ўсім гуртом накідваюцца. Так. Згодна. Я хочу зараз знайсці некую такую песню, таксама на электрычнай гітары. Але не магу гэтага зрабіць.
Що тоді все. Дякую всім, хто був. І побачимося колись. Все, па-па. Крок наперед, камянеешь, жилах стынет кровь.